Беларусы все большую колькасць часу стаять на мяжы. Какой нахер турызм? Потому что хочу. Але ёсць праблема. 3 перахода з захадным мірам. У іх 2 чалавекі толькі працуе. По инерции или как бы по правилам. 9 сидите дома. И Беларуси от этого будет лучше. Прывітанне, сябры, я Женя Сугак, а вы глядзіце ток-шоу «Мне таксама не падабаецца». Стаўце, калі ласка, падабайку, падпісвайцесь на канал і пішыце ў каментарах ваша меркаванне. Чым больш беларусаў пабачаць гэтыя відэо, тым будзе лепей нам усім. Здесь есть такие два таких перпендикулярных погляда. У одним выглядает все так. Какой нахер туризм? Ну какой может быть туризм из Беларуси, если вообще война, если Беларусь удельник, пробачьте, войны? Но Беларусь не удельник войны. Здрасте, приехали. Удельник войны. Здрасте. Беларусь удельник войны, у Беларусі репресії, які ніхто не спиняв їх ні на секундочку. Якою може бути туризм? Гэта один погляд. І гэта зразумелый погляд. Другі погляд звичайного білоруса, який каже, ну гэта ўсё так, але гэта робіць улада. Гэта ж не я. Якое я маю дачыненне да гэтай улады? Чаму гэта ўсё мне? І гэта іншы погляд. Да, хочу. Хочу. Так, а чаму не? Я не бачу в этом нічога дрэннага. Так вопрос не состоит в том, что дренно или не дренно, да? Это как задается образ жизни и образ мысли конкретного белоруса, условного, да, который находится там в стране. Можно, конечно, сделать вид, что этого не существует, да? Не существует войны, не существует политических репрессий, да, и так далее. Ну и как бы, в кавычках так, реализовывать свое право на перемещение, потому что хочу, да, и быть отстраненным от этого. И вот вопрос стоит в том, можно ли вот так вот хотеть, полностью отстраняясь от этого, или нет. Вот у меня точно такое же ощущение. Я за то, чтобы белорусы имели возможность и все так же ездить в Акрополис, все так же садиться на самолет в Минск-3 в Вильнюсе и лететь там в Италию, Барселону и так далее. Я за это. Но мне не жалко людей, которые стоят на границе. Не жалко? Совсем не жалко. А чому? Вообще не... Ну, понимаешь, если ты гражданин Беларуси, то ты несешь ответственность целиком за страну. Независимо от того, поддерживаешь ты эту власть или не поддерживаешь. Ты живешь вот в такой стране, с которой происходит вот это. Это часть твоего удобства, часть удобства твоей жизни. Часть среды. Ты не можешь на это повлиять. Да, понятно, люди не могут, они в этом не виноваты. Но это часть вот таких условий, которые существуют внутри страны. И, простите, у каждого белоруса, в том числе и у меня, как у выехавшего. Но все равно есть ответственность целиком за страну. Она точно такая же есть, как ответственность, знаете, вопрос есть такой, будет ли Беларусь платить репарации Украине? Ну, во-первых, должна платить, а во-вторых, у каждого человека, который есть внутри Беларуси сегодня и снаружи, как у меня, тоже есть ответственность за это, что это ответственность гражданина за страну. Если ты гражданин, ты как бы воспринимаешь мир вот так. Если ты, ну так, погулять вышел, да, если ты воспринимаешь страну, как бы ты зашел в вагон, тебе в вагоне должно быть комфортно ехать, ну так ты не гражданин. Ну, гэта цікавы паварот, бо я думала, што мы будзем зараз все кпіць еўразвяз за тое, што яны не пускаюць беларусаў у еўразвяз. А у меня есть, кстати, думка, што рэпарацыі за нас павінна будзе плаціць Расія. Хрена ли? Не, ну ладно. Кстати, если вы объявляете себя независимой страной, понимаешь? Так, чакайце, гэта ўжо іншая тэма. Ладно, давайте так. І вось у меня такое пытанне. Я глядзела дыскусію на Deutsche Welle, і там дарацца Міністэрства замежных спраў Літвы выказаў такую ідэю, там, што, вось, напрыклад, яны не хочуць там даваць зараз і не могуць даваць зараз такую колькасць віз беларусам, бо, напрыклад, нейкі проста звычайны беларус, які вернецца з Літвы, потым будзе завербаваны камітетам дзяржаўнай безопасности і будзе ездзіць у Літву і потым расказваць КДБ, што там у Літве здараецца. Гэта сітуацыя магчыма, бо для мяне гэта выглядае фантазійнай сітуацыяй, такой крыху анімацыйнай. Ці такое можа быць? Я думаю, что страх перед завербованными агентами, он перебольшен. Он есть. И такие агенты могут быть. И не выключено, что и в России куча агентов, там у кожной краине Еврозвязу, и у Лукашенки, напевно, есть агентура. Але то, что праз гэта треба обмежовывать белорусских там активистов, журналистов, да простых людей, которые там поехали в Акрополис,
потому что яны могуць быць завербаваныя. Гэта значыць, што спецслужбы не могуць справіцца з кантролем і з верыфікацыяй, у прынцыпе. Тыя, хто падаюцца на ВНЖ літоўскія, яны і так праходзяць верыфікацыю. І зараз пазбаўляць ВНЖ тых, хто ўжо яго меў, толькі таму, што яны могуць быць завербаваныя, это значыць, што тая верыфікацыя была неякасная, што яна не мела сэнсу і значыць, што сістэма не працуе. Я думаю, што гэта выкарыстоўваюць палітыкі вельмі часта, каб апраўдаць вось гэтае абмежаванне. Абмежаванні выглядаюць простым рашэннем. Вот давайте мы ўвядзем, забаронім там усім беларусам, як зараз вот у Літве ідзе дыскусія, усіх забаню, каб не ездзілі ў Беларусь, і стане нам бяспека. І на гэтым яны робяць палітычныя ачкі вельмі часта. Паказваюць, што нешта робяць для краіны. А што ўвогуле вот, кажуць на гэтых сустрэчах, калі вы размаўляеце пра візы, калі вы пытаецесь, вы же как-то лабіруеце, правильно я разумею, гэтае пытанне з візамі, каб беларусам маглі атрымліваць візы без перашкоджання? Абсалютна. Мы гэта на кожнай сустрэчы кажам. І мы нават прабіваем тэму, каб было такую кампанію «Мільён віз для беларусаў». Каб проста ў год быў стандарт, што мільён візаў выдаецца шенгенскіх для беларусаў. Гэта дастаткова, і гэта той узровень, які быў да рэвалюцыі і да вайны. Вядома, цяпер оно выглядае нерэалістычным, але да яго трэба імкнуцца. Таксама прабіваем тэму, каб амерыканскія візы выдавалі на 3 гады, не на 1. І пра гэта вядзем таксама дыскусію ў State-Department у межах стратэгічнага дыялогу, але ёсць праблема, што гэтыя дамовы ЗША, яны заўжды двухбаковыя, то бок павінна быць парытэтнасць. Калі амерыканцы павялічваюць да 3 гадоў візы, тады і беларускі бок павінен павялічыць. А прыняць аднабакова такое павелічэнне яны таксама не гатовыя. Пакуль што амерыканцы, але мы будзем працаваць над гэтым. Я думаю, што ёсць праблема таксама у рэсурсе людскім, у кансулятах. Потому што у літоўскім і польскім кансуляце працуе пару чалавек, якія могуць падпісваць гэтыя візы. Нямецчына, Італія, там, Іспанія, безумоўна, выдаюць шмат, але гэта недастаткова. Многія працуюць праз агенцтвы, якія вельмі павышаюць кошт гэтых візаў. А таксама праблема гэта расейцы, якія праз беларускія кансуляты ў Беларусі спрабуюць атрымаць візу, таму што ў Расіі атрымаць візу нашмат складаней, чым атрымаць у Беларусі. Яны проста рэгіструюць сябе на гэтае месца ў Беларусі, што стварае нам, беларусам, складанасці ў іх атрымання. А вот можно вопрос задать? Да, абавязкова, але я хочу все ж таки дакладніць, бо Франак не зусім адказаў на моё пытанне, як мне падаецца. То есть ты зараз апісаў такі тэхнічны бок, там не хапае людзей у консульстве, прыязджаюць расейцы, но гэта ж палітычнае рашэнне ў першую чаргу. І вось што дакладна вам адказваюць, калі вы лабіруеце там за зачыненымі дзвярмі, лабіруеце, каб той беларус атрымлівалі больш віз, каб вярнулі візы, што вам адказваюць, чаму не? Не, ну Нямецчына, напрыклад, кажа, мы выдаем максимум, колькі можам выдаваць зараз візу. А палякі, а літоўцы? У іх 2 чалавекі толькі працуе. То бок, а яны ссылаюцца на 2 чалавекі. Так можа, яны яшчэ людзей адправяць? 4 чалавекі? Таму што закрылі амбасады праз... Не, гэта надо удакладніць з улады Беларусі. Это немагчыма просто накіраваць людзей и сказать, вот вы працуеце там. Поэтому у меня вот вопрос, да, вот в частности к Франаку. Вот когда вы лоббируете вопросы об увеличении количества виз, да, вот ваша аргументация, да, то есть какую мотивацию в этом плане вы предлагаете европейской стороне, то или другой, да? И какая мотивация или аргументация в плане там, снижения или увеличения количества виз там, той или другой страны с их стороны тоже представляется. Потому что это вопрос не технический. Да? Технический вопрос так или иначе решится. Если надо, то увеличат и количество штата в консулятах и так далее. Да? А вопрос переговоров. Да? Переговоров одной официальной стороны с другой официальной стороной. Да? И тут важна мотивация, аргументация, почему. Да? Да. Давайте это обсуждать. Все-таки есть тэхнічнае абмежаванне. Гэта колькасць людзей і гэта верыфікацыя. Таму што ўсе еўрапейскія краіны памянялі правілы па верыфікацыі людзей, якія падаюцца на візы. Раней можна было агенцтва адправіць, амаль 100% было згоды, амаль большинстве консулятов европейских. Не было адмоваў. А да, но меня в этом плане, я понимаю техническую сторону, что это как бы, да, ну, это дело техники, давай так скажем, да.
рано или поздно она может разрешаться, если поставлена цель, да? Увеличить, например, ну, тут решатся вопросы там, да? Менавіта бяспекай выклікана, што яны не могуць зараз усім даць як раней, таму што ёсць людзі, звязаныя з рэжымам, там супрацоўнікі сілавых структур, таму адмова ў колькасць вырасла істотна сярод. Вот давайте. Теперь вот эти вот вопросы безопасности, которые они как аргументация, да, то есть на чем это основано, как бы, да, это только опасение или все-таки какая-то логическая аргументация есть, да, с их стороны? С нашей стороны, когда вы осуществляете лоббирование, да, как бы от имени белорусов, да, вы как бы проявляете заботу о белорусах, о том, что они должны перемещаться. Вот ваша мотивация, чем вы аргументируете этот вопрос? Потому что, мне кажется, это очень важно. Я думаю, першае гэта захоўваць сувязь паміж тымі, хто выехаў і застаўся. І для дэмакратычнага руху вельмі важна, каб была магчымасць і дастаўляць нейкую дапамогу, і камунікаваць, а таксама і запрашаць тых, хто ўнутры Беларусі. І мы ведаем, што людзі прыязджаюць, сустракаюцца, і не толькі пра сем'і ідзе гаворка, але таксама пра людзей, якія актыўныя ўнутры краіны. Другі момант – гэта сувязі з Еўропай. Нават калі людзі едуць турызм, лепш хай яны едуць у Рым, Берлін і Парыж, чым едуць там у Самару, Владзівасток і там Мурманск умоўна. Мы бачым, што Белавія зараз амаль усе рэйсы гэта па рэгіёнах Расіі. Каб яны інтэграваліся, каб яны адчувалі сябе часткай еўрапейскай цывілізацыі. Ну і гэтыя аргументы, яны, безумоўна, такія палітычныя, псіхалагічныя. Так? Тут рацыянальныя менавіта у падтрыманні, можа быць, перадачы нейкай дапамогі. Але гэта спрацоўвае. Я думаю, што еўрапейцы гэта разумеюць. Плюс яшчэ мы выкарыстоўваем аргумент, гэта калі мы аднолькавыя абмежаванні супраць рэжыму і супраць людзей уводзім, мы такім чынам кансалідуем лукашэнкаўскі рэжым з людзьмі. Тады мы кажам, дазваляем рэжыму казаць, бачыце, яны адгараджаюцца ад вас. Это не я вінаваты, а гэта вот яны адгараджаюцца. А калі, напрыклад, Захад наадварот уводзіць санкцыі супраць Лукашэнкі, але запрашае, але мы, беларусаў, ўсё роўна падтрымліваем, тады мы такім чынам іх раздзяляем. Рэжым, ягоную кліку вузкую, і шырокія пласты беларускага грамадства. Тым самым робім іх нашымі прыхільнікамі. Ну вот, понимаете, это сложно. Вот для вот такая аргументация, да, разъединения народа с властью там, и так далее, да, для чиновников, бюрократов, это достаточно такая сложная ситуация для понимания, чтобы это потом перевести в какой-то, как вы говорите, техническую процесс, да, в технологический какой-либо процесс. Да? Потому что, по инерции или по правилам, да, по формальным правилам, да, то есть Беларусь все равно воспринимается, и отношения визовой политики регулируются официально, формально, между государствами, да, между гражданами, да, гражданам. А когда мы начинаем разделять в этом плане и аргументировать позицию, что есть какая-то власть, плохая там, да, и есть отдельно народ, да, для европейцев это непонятно. Так в этом и есть сложность. Слушайте, вот если говорить серьезно, я себе представляю европейского чиновника, который должен принимать решения. Вот задача пробить саму мысль о том, что режим отдельно, народ отдельно, такая мега-задача демократических структур. Да. Потому что это базис, это основа. Да. Если этого не происходит, происходит то, о чем вы говорите. Это воспринимается как некая единая Беларусь во главе с Лукашенко. И если воспринимать Беларусь единой во главе с Лукашенко, я на месте европейского чиновника, попробуйте найти аргументацию, почему я должен давать белорусам визы для того, чтобы они ездили в Акрополис, да, в Барселону. Какая у меня аргументация? Почему я должен больше, чем украинцам? Давать белорусам визы. Вот какая аргументация? Это не создает добавочного валового продукта. Может быть, потому что белорусы соседи, какие... Это да, но другая мотивация о том, что там тоталитарный режим, который поддерживает самую страшную войну в Европе. И эта мотивация всегда будет в разы сильнее, чем мотивация соседская. Она из другого порядка. Карацівы на их боку, я зразумела. Я не на их боку. Как я сказал, я за то, чтобы белорусы ездили как можно чаще, в том числе в Акрополис, куда хотят, туда пусть едут. Чем больше белорусов приехало в Европу, тем больше замах на будущую нормальную Беларусь. Они хотя бы глазами посмотрели, как выглядит нормальная человеческая жизнь. Поэтому я за это. Но я понимаю реальность, в какой реальности живет европейский чиновник.
И поэтому закрыть глаза и сказать о том, что Беларусь не принимает участие в войне, в Беларуси нет 1500 политзаключенных, в Беларуси щиро нет преследований. кажучи, Закрыть глаза и сказать, что европейский чиновник должен также вместе с тобой закрыть глаза, ну, это невозможно, Я это не путь. не маю зносін з європейськими чиновниками, але мені падаецца, што мы крыху тут лішаем іх, я не ведаю, нейкага разумення свайго свету, палітыкі і таго, што адбываецца ў свеце. Еўрапейскі чыноўнік, пра якога ты кажаш. Давай себе уявим, я европейский чиновник. А ты Франок Вечерков. Франок, можна? Давай, поехали. Не, я, конечно, жартую. Мы тут не будем зараз сцэнкі разыгрываць, а што я маю на увазе. Еўрапейскі чыноўнік, не тупы чыноўнік. Ён бачыў, што асабліва, калі гэта чыноўнік з Польшчы ці з Літвы, які соседзі з Беларусі. Ён бачыў, што адбывалася ў 2020 годзе. Ён бачыў, што беларускі народ не падтрымлівае рэжым Лукашенка і гэтак далей. Таму мне кажется, што зараз уже казаць пра то, рабіць з еўрапейскага чыноўніка тое, што ты зараз яго робіш, мне не падаецца рэальным, не? А паглядзіце, прабачце, калі ласка, паглядзіце на апытанкі, як ставіцца зараз польскае грамадства да беларусаў. Не трэба себе падманваць. Яно вельмі недобра, вельмі адмоўна ставіцца да расіян, а мы на другім месцы пасля расіян. 20-й год скончыўся, ён скончыўся таксама ў польскім грамадстве. Стаўленне да беларусаў на аснове таго, што адбылося ў 20-м годзе, гэта скончылася. І пачалося стаўленне на падставе вайны. Ну, ты зараз кажаш пра стаўленне звычайных людзей, не пра стаўленне чыноўнікаў, у якіх гэта праца. Ведаеш, якая тут давай Франак нас рассудзіць. Ён мае зносіны з еўрапейскімі чыноўнікамі. Тут есть такая маленькая падрабязнасць. У Польшы чыноўнікаў выбіраюць тыя самыя людзі, якія зараз нядобра ставяцца да беларусаў. Паміж гэтым есть сувязь. Глядзі, першае, 20-й год забываецца. І ўжо тое, што адбылося ў 20-м годзе, далей за Польшчу, Нямецчыну ўжо ніхто не памятае. Калі паехаць у Іспанію, Італію і замераць разуменне беларускай сітуацыі, яго практычна няма. Адзінае, калі прыязджае Святлана Ціхановская, гэта адзіны раз на 3 месяцы, калі з'яўляецца момант расказаць пра Беларусь. І яны даведваюцца пра Беларусь, аказваецца, ёсць 2 Беларусі, аказваецца, Беларусь не ўдзельнічае, не скідвае сама ракеты, і пра пратэсты у тым ліку нагадаць. Таму сапраўды гэта факт. І як толькі мы перастанем рабіць гэтую міжнародную дзейнасць, паказваць, што ёсць 2 Беларусі, ствараць свае структуры, то нас вельмі хутка запішуць у адзін кошык з расейцамі, ніхто не будзе разбірацца, таму што там разуменне, як у нас разуменне пра іхнюю палітыку, так і ў іх разуменне пра нашу. Яны чулі нешта краем вуха, але ў асноўным толькі пра ракеты, якія ляцяць з беларускай тэрыторыі. Таму для іх сапраўды трэба тлумачыць нават чыноўнікам, нават ты, якія працуюць у міністэрствах. Я вам скажу, што адзін дэпутат нібудзякой краіны, якая Беларусі вельмі дапамагае, ён увогуле быў здзіўлены, што Беларусь мае супольную мяжу з Украінай. Таму казаць, што які займаецца міжнароднай палітыкай у камітэце па замежных справах. Таму казаць, што яны ўсе адчуваюць, што адбываецца, не. Мы должны быть включены в совершенно другую повестку другого уровня. И если Беларусь включается в повестку другого уровня, когда обсуждаются не просто технические вопросы, и там просто представляется, презентируется Беларусь, что она есть какая-то такая странная в центре Европы, с 2 ветвями власти, непонятно, легитимными, нелегитимными, с какими-то своими проблемами, так скажем, то если мы не включаемся в более широкий контекст обсуждения этого всего, культурного, социального порядка, более глобального, не попадаем в эту глобальную повестку, то визовый вопрос, связанный с Беларусью, он будет всегда решаться, как второстепенный, как неважный, как вообще. Гэта нам трэба свае інстытуты. Нам трэба тады, акрамя проста адвакатавання, нам трэба браць на сябе ролю, я маю на ўвазе дэмакратычным сілам у цэлым, гэта ўключаць сапраўды культурнае пашырэнне, экалагічныя і зялёныя рэчы, эканамічнае развіццё, стратэгаванне па будучыні бяспекі, таксама ў рэгіёне. Бо зараз мы прысутнічаем толькі на ўзроўні Святланы Ціханаўскай, але практычна ўсе астатнія сферы не занятыя. І таму нас не ўспрымаюць як партнёра. Усходняе партнёрства магло б быць такой лініяй супрацы, але ўсё роўна пакуль што нас абмяжоўваюць гэтым сектарам грамадзянскай супольнасці, а ў іншыя праекты ў межах усходняе партнёрства не ўключаюць. Але гэта задача для ўсіх дэмакратычных сіл. Если мы начинаем...
Извините. Пожалуйста. Если мы начинаем обсуждать вот вопрос там именно Беларуси, заботиться о Беларуси как о не просто территории, да, а все-таки какого-то социально-культурного, так скажем, конгломерата, да, то вот мне в этом плане, вот я сюда, когда ехала на передачу, так мне вдруг попалась статья, давняя статья там Владимира Мацкевича, да, «Особенности национальных отношений в период глобальных катастроф». Да? И вот он описывает там вообще Беларусь, что фактически Беларусь, территория Беларуси проживала уже до там, периода советского времени уже 4 как бы таких вот глобальных катастрофы, да, связанные с миграцией, ну, как культурная катастрофа он это рассматривал, да, то есть начиная там с конца XVIII века и так далее и тому подобное. И Беларусь это всегда выглядело, это было такое место, где вот постоянно перемещались, да, то есть какие-то шли исторические процессы, которые вызывали вот эти вот перемещения, движения, да, и на какой-то момент это утрясывалось и представляло какой-то такой симбиоз разных культур, разных как бы национальностей, да, национальных отношений, на какой-то там... Светлана, вот. И вот сейчас мы находимся фактически, как мне кажется, вот в периоде вот этой вот 5-й фактически катастрофы, да, вот этой глобальной катастрофы. И вопросы визы и так далее, они просто вот атрибуты этого всего. Так, да? они атрибуты, но як гэта ўсё растлумачыць пра глобальныя катастрофы сімбіозы для людзей, якія сядзяць у межах Беларусі і якія не могуць нікуды выехаць, акрамя экскурсій у Піцер і па залатому кольцу России. І вось праз гэта у меня такое пытанне, да, што нават, наколькі я ведаю, нават такі свядомыя змагары, яны ўжо пачалі ў Піцер ездзіць на экскурсіі. І іх немагчыма абвініць, ну а куды ездзіць, калі яны візу па 8 месяцаў атрымаць не могуць. Нават... Гэта дрэнна? А? Гэта дрэнна? Што дрэнна? Ехаць у Піцер? Так я ж кажу, іх не можна ў гэтым абвініць. Ну, добра, зараз Піцер, летам можа спачацца Крым на море. І атрымліваецца так, И что? А в чем угроза? Ну, мне падаецца, што ўгроза ў тым, што беларусы ўсё больш будуць видзець, як выглядае Расія, і ўсё больш забываць, як выглядае Еўропа. І, і гэта дрэнна, бо я так разумею, што наша агульная мэта, ну, як мінімум у гэтай комнаце ўсіх, хто прысутнічае ў гэтым пакоі, гэта тое, каб Беларусь была рана ці позна лепш рана ў еўразвязе. І калі яны беларусы будуць ездзіць у Расію, яны будуць ужо забываць пра тое, што было такое жаданне, было такое чаканне. Гэта дрэнна. І вось выглядае так, што Расія паглынае пакрыху Беларусь усё больш і больш. Уже так, то, што Расія паглынае Беларусь, гэта разумела, беларусы ўжо паглынае, якія туды ездзяць. А еўразвяз іх згубляе. І выглядае так, што еўразвязу ўсё роўна. Ну, не ўсё Но это роўна. должно быть не нам все равно. Так вось я спрашиваю пра еўразвяз. Выглядае так, што як бы яны не хочуць нават за гэтых беларусаў змагацца. Прыярытэты просто зараз іншыя на міжнароднай арэне. Так? Зараз яны рыхтуюцца да глобальнай вайны. Ідзе сапраўды нарошчванне войск Расіяй. Беларусь зараз 12 прадпрыемстваў прадукуюць ваенку і ўзбраенне для Як Расіі. глобальной войны замінае выдаць 300 тысяч віз, як падрыхтоўка да глобальнай вайны замінае выдаць некалькі сотню тысяч віз беларусам, каб яны з'ездзілі ў Польшу. Не, напрыклад, Польшча і вот з міністрам таксама абмяркоўвалі, яны гатовыя выдаваць неабмежаваную колькасць прытулкаў палітычных. Яны сказалі, што гатовыя ўсім выдаваць, падтрымліваць. Да, але выдаваць ВНЖ там, і візы, каб беларусы вярталіся туды назад масава і нагрузку. С какой стати? Я не ведаю прыкладаў, калі ў чалавека как бы ехаў бы жыць, працаваць в Польшы, у яго нешта не атрымалася. Я не ведаю такіх прыкладаў. Так я не хочу жыць у Польшы, я кажу пра тых А беларусаў. тыя, якія хочуць турызм? Ну, а што ў гэтым кепскага? Ядерная вайна на пароге. І што? І вот Ты завтра апошні ядерная вайна, Ты апошні раз куды ездзіў? але да гэтага трэба паехаць у Ты Акрополіс. апошні раз, Александр, куды ты ездзіў? Да по Европе я куды только не ездил. Ну, так ядерная вайна. Так нет, пробачьте. Глядзі, цябе ядерная вайна... Я на том боку... Цябе ядерная вайна не замінае ездзіць, а чаму беларусы не могуць Таму што я на том боку, у якого няма нейкіх супраўлечлівых такіх меркаванняў, а на якім боку, а ці добра, ці не добра то или... Я еду в Украину, что в Италию, что в Чехию, да, что в Латвию, дзе адзіны погляд на гэтую вайну.
Ось, я не пересекаю межу, я не еду до пробачте, до Москвы, ці до ні, Так ні, і яны інших не країн. хочуць, яны тоже хочуць цю Італію. Они жадаюць у другой свет. Слушайте, я не обвиняю их ни в коем разе. У меня нет до их никаких виновщиков. Это нормальные люди. Але трэба разуметь то, о чем говорит Франак. Мир рыхтуецца до глобальной войны. Пытанне стаіць. У нас зараз засталося, прабачце, 3 перахода з захадным мірам. 3. І ці будуць яны цалкам закрыты, ці не? Пытанне не стаіць, поедзе хто-то в Акропаліс ці не. Пытанне стаіць, наогул будзе якая сувязь з гэтымі краінамі ці Я не. бы крышачку не сужала беларускі турызм да Акропаліса. Вось уже не першы раз ты кажаш слова Акропаліс. А куды? Давай гэта крышачку прыніжае. Якое месца тебе прыемна? Не, ну слухай, мне кажется, что это крышечку прыніжае. Беларусы хочуць і ў музеі съездзіць, беларусы Які? хочуць і... Европейские. Не, я думаю, что... Будем, Давайте проясним мне все равно, что якую выкарыстоўваць метафору. Мы хочам больш візаў, мы хочам больш перамяшчэнняў, мы хочам больш сувязяў з Еўропай. Іншае пытанне, што не ўсё зараз магчыма, таму што ёсць кантэкст, ад якога мы не можам аддзяліцца. Ён проста ёсць, ён неспрыяльны зараз для Беларусі, вельмі шкодны, і Лукашенко вінаваты ў гэтым, у тым ліку. А может быть, і в першую чаргу. Але мы павінны дабівацца, каб пераходы не былі закрытыя, каб все маглі атрымаць гуманітарныя візы і выехаць з краіны па гуманітарных прычынах. Ужо ў другую чаргу, каб все маглі атрымаць турыстычныя візы і рух праз мяжу пасажырскі, як можна даўжэй захоўваўся. І таму палітычным трэба мець моцныя структуры, тлумачыць, чаму еўрапейскасць, вот этой сувязі з Еўропай, мабільнасць і кантакты міжлюдскія важныя. Мы гэта робім, бок мы не агітуем тут супраць. Але і трэба, каб беларусы таксама зразумелі гэтую сітуацыю, адкуль гэты дыскамфорт і праблемы ўзнікаюць. Яны ўзнікаюць не таму, што еўразвяз кепскі, а таму, што рэжым Лукашэнкі робіць усё, каб гэтыя складанасці ўзнікалі. І кожная ягоная заява, і сённяшні выступ на ВНС, антызаходні, антыпольскі, антылітоўскі, ён толькі ускладняе праблемы для беларусаў. Не еўразвяз вінаваты, а Лукашэнка і ягоныя гэтыя пасобнікі, і гэта трэба беларусам тлумачыць. Ну, гэта добры поінт. Ну, слушай, вообще вопрос не ставится таким образом, что почему там еврозвязу до нас, ну, как бы все равно якобы, да? Вот. Вовсе нет. Ну и потом, нельзя оказывать бесконечно помощь, если уж на то пошло, да? То есть максимально, что можно, Евросоюз оказал помощь, особенно в первый период там, после 2020 года и так далее, да, как и оказал помощь там, украинцам, когда началась война и так далее. Это все. Не, ну а віза гэта дапамога. Гуманітарная віза, безумоўна, гэта дапамога, а просто турыстычная. Я згодна з тобой, што ну, Еўразвяз шмат зарабіў для Беларусі ў 2020 годзе. Ну да, бесконечно нельзя оказывать помощь. Але размова же не про дапамогу, а про візу. И не про... Так виза средства. Виза — это некий инструмент, понимаешь? И причем виза всегда дается по каким-то причинам. Да? Есть какие-то основания для получения визы. Да? Это не потому, что ты вот хочешь, дайте мне. Туризм, да? Вот это... так не будет. Понимаете? Вы вступаете в систему соответствующих, там, скажем, условно, деловых отношений. Попадаете, когда вы получаете визу, конкретный гражданин, да, той или другой страны, вы попадаете в систему определенных соглашений между разными странами. Да? Это уже гражданские отношения. Да? Гражданские отношения между гражданами одной страны и гражданами другой страны. И это надо понимать, что это не проблема хотелок. Да? Вот я хочу, мне надо перемещаться. Это, даже когда мы говорим о праве, да, не просто о хотелках, мы говорим о праве каждого человека и каждого гражданина о перемещениях. Да? Но это право. А право — это все-таки отношенческие дела, да, формализованные каким-то образом. Да? И поэтому вот я пока не могу никак уловить, если честно, да, Женя, а вот в каком контексте ты ставишь этот вопрос? Да? В каком залоге вот ставишь вопрос вообще как бы... У нас два таких вот не пересекающихся плоскости. Да. В одной плоскости мы говорим о том, что нормальный белорус должен иметь возможность такую же, как была раньше, свободно пересечь границу, свободно поехать в музей в Барселоне, если уж так он хочет. А в другой плоскости мы говорим про войну, репрессии, про катастрофу, про то, что происходит в моей реальности. И эти плоскости между собой живут очень плохо, потому что в этой плоскости все вообще понятно. Понятно, что происходит, Евросоюз делает то, что он может сделать в сегодняшней ситуации, и не более чем, с ним все понятно. В этой плоскости как бы
Ну, мне очень трудно понять людей, но я понимаю, как бы, вот, что они могут существовать, да, которые пытаются, ну, сделать вид, знаешь, как во времена ковида. Да нет никакого ковида. Давайте будем жить как раньше. Ставьте, калі ласка, падабайку, подписывайтесь на канал и пишите ў каментарах ваши меркаванні. А як вы лічыце, вось гэтае немэтавае выкарыстанне віз ПБХ і гуманітарных віз, пра якое вось ішла размова не так давно везде пра тое, што беларусы адчынялі сабе гуманітарныя візы, яны катались в Беларусь, працягвалі ездзіць у Беларусь, ці нават жылі ў Беларусі з гуманітарнай візай і ездзілі ў Польшу і потым вярталіся. Гэта наколькі гэта паспрыяла горшым умовам для таго, каб беларусам працягвалі выдаваць візы? Это был аргумент тым, хто выступае за абмежаванне. Конкретно уласнікі гуманітарных віз у Літве, і зараз гэтая лічба, што там 10-15% гуманітарных ВНЖ ездзілі ў Беларусь, гэта прычына, каб абмежаваць і ўсіх астатніх таксама. А ПБХ гэта стала прычынай, каб закрыць праграму, якая была вельмі патрэбная. Так. Але многія рабілі для перастрахоўкі гэтыя дакументы, таму што было комфортна. І ў выніку мы згубілі эту праграму. І таму тут пытанне адказнасці кожнага грамадзяніна, кожны, хто падаецца на візу, хто выкарыстоўвае гэтыя магчымасці, якія нам ласкава дадзеныя еўразвязам, вось каб адказна да іх ставіцца і выкарыстоўваць по патрэбе. Ну, відаць, там лічба была каля 60 тысяч віз ПБХ, і калі не памыляюся, рэальна даехала там 20 и 25 тысяч человек, ну, с таких, ну, с той мэтай, на якая была напісана. Все астатнія ці не даехалі, ці даехалі, ці з'ехалі, ці гэта цалкам было, ну, падман как бы краіны, якая адчыніла дзвер. Ну, як да гэтага можна ставіцца? Як пасля гэтага можна казаць аб тым, што ну, давайте супрацоўнічаць далей? Ну, і цалкам, ну, ведаеце, у Польшы ж вялікі візавы скандал ужо не звязаны з Беларусі, а звязаны цалкам з тым, што была такая вялікая карупцыйная схема, якая зараз там разглядаецца, хтосьці сядзець за краты, але гэта таксама не спрыяе легкасці атрымання візаў у тым ліку і беларусаў. Ну, можа, не датычыцца непосредственно белорусов. Коррупция. Ну, исключение вообще, то есть нецелевое использование виз, оно всегда как бы было. Да? Другой вопрос, что этот факт нецелевого использования виз, когда он количественно начинает как-то там, ну, превышать допустимые нормы, да, то тогда это решается вопрос и как-то втягивается в принципиальное решение или изменение условий выдачи этих виз. Да? То есть я так понимаю, что белорусы, так скажем, свою норму перебрали, да. Вот. И поскольку перебрали, то это начинает влиять на принятие вообще виз для Беларуси в целом. Да? Если бы этого не было, ну, это не та модальность, если бы да кабы, да, то есть это уже состоялось, да, и поэтому действительно это логично с точки зрения европейских тех же чиновников и так далее решать этот вопрос, ну, изменять условия, да, для выдачи виз в Беларуси, тем более, как бы действительно тут еще наворачивается весь этот глобальный контекст, да, в этих условиях, да. Я бы, может, ставила вопрос вот даже по-другому, что, почему мы ставим вопрос, например, что белорусы обязательно должны ехать там в Европу, да, поскольку если Европа не дает, то тогда вот они вынуждены, вы же так представляете, якобы ехать в Крым или еще чего-то, и мы таким образом, то есть это неверное заключение о том, что Европа как бы таким образом сдает белорусов России. Это не совсем так. А как? Да. А как? Ну, как бы все равно белорусы все равно принимают решения сами, куда их ехать. Ну, Европа за них принимает решения. У них варианты, а белорусы сами это решают, раз. Во-вторых, как бы, а почему мы не ставим вопрос, например, обратного движения? Да, вот я, например, находясь в Польше на данный момент, очень хочу снова въехать в Беларусь. Так вы имеете такую возможность? Да, я могу ехать такую возможность, да. Я имею такую возможность. Но не еду, понятно почему. И Франок имеет такую возможность. Точно. Нас никто не ограничивает. Ну, да? Я вот тут аспект студэнцкіх хацеў сказаць, што вельмі важныя ўсё-такі студэнцкія візы, бо вялікая колькасць беларусаў на працягу 20 гадоў вучыліся на праграме каліноўскай, еўрапейскіх стыпендыяў. Ну, всегда было, да. Заўжды было, але гэта і стварыла вось 20-й год у вялікай ступені, тому што пачаў вырастаць сярэдні клас беларускі, яны адкрывалі кампаніі, грамадскія арганізацыі, яны эту еўрапейскасць прыносілі ў Беларусь. І зараз упершыню летась
была лічба студэнтаў, якія паехалі ў Расію большая, чым тыя, якія паехалі ў Еўрасаюз. Упершыню, напэўна, за апошнія гадоў 20 мінімум, пакуль статыстыка вялася. І вось гэта кепская тэндэнцыя, таму што праз 5 гадоў іх будуць все кантакты расійскія, сувязі расійскія, мысленне таксама расійскае. Таму ускосна гэта ўплывае. Чым менш вось гэтых кантактаў і віз з Европой, тем больше будет контактов с увязью России. Конечно, это как сообщающие сосуды такие. Да, но ты же получается. просто пытаешь, почему мы думаем, что у беларусы прымуць такое решение. Ну, вось я, напрыклад, до того моменту, калі я з'ехала з Беларусі, я была ў России толькі 2 разы ў жыцці. 2 разы. Я была 2 разы в Москве по работе. Я ніколі не была ў Піцере і ніколі не была больш нідзе ў России. І у мяне была магчымасць ездзіць в Европу. Колькі разоў я была ў Вільнюсе? Колькі разоў я была там у Польшчы, дзесьці яшчэ. І вось зараз я просто баюсь, што тыя беларусы, якім там зараз там 20-25 будзе больш, яны не змогуць ужо сказаць, я ў Расіі быў там 2 разы, ці я не быў у Расіі ўвогуле. Бо толькі ў Расіі яны і будуць. Ну, ведаеш, калі мы глядзім наогуле на лічбы, якія адлюстроўваюць, колькі людзей з Беларусі кудысьці едуць, то гэта цалкам вельмі малая лічба. Там 10% беларусаў кудысьці едуць. Астатнія сядзяць дома і Беларусы сядзяць былі дома. на першым месцы па выдачы шенгенскіх віз. Да, але гэта было 200 тысяч. Лет назад. 10 мільёнаў, калісьці была 10-мільённая краіна, якая атрымлівае 200 тысяч шенгенскіх віз. То есть мы разумеем, што это там 2%. Так? Яшчэ шмат, там, я не ведаю лічбы, но прыкладна там 300 тысяч чалавек леталі да Турцыі, 150 тысяч чалавек леталі да Егіпту і прыкладна там 150 адпачывалі ў Расіі. То есть цалкам за граніцу, за межы, выязджала 1/10 частка. 9/10 сидзіце дома і сядзяць дома. Таму гэтая праблема ўсё ж такі маюць такія лічбы абмежавання, і яна не такая вялікая, як мы не зараз разважаем. Добра, ну, калі мы паразважаем не толькі пра візы, ёсць жа яшчэ і праблемы з транспартам. Цягнік, які спыніўся праз ковід і не аднавіўся. Франак, вось ты за цягнік? Мільён віз выдаваўся шенгенскіх. Колькі? Вот от 700 тысяч до миллиона в год выдавалось шенгенских виз с 13 по 15 год. Ну, В год. Ну, трэба удакладніць. ты недооцениваешь беларусаў. Колькасць беларусаў, які ездзілі ў Европу. Там павінна было быць... Польша павінна тады была выдаваць, не знаю, 700 тысяч віз за год. На 1000 белорусов приходилось от 70 до 90 шенгенских визов. Да. На 1000, то есть на миллион. На 1000 белорусов, значит 700, да, 700. Ну, полічым, я проверю дадзены. Збольшого доросле насельніцтва падарожнічала. Магчыма, я тут трохи якім дадзены. Ну, может, старые. Да, может, может, все ковидные. Вот знаете, была раньше версия такая, и она обсуждалась еще в былые хорошие времена в Беларуси, да, и утверждалось, что чем больше белорусы будут якобы ездить в Европу, в другие там страны и так далее, а потом возвращаться в Беларусь, и Беларуси от этого будет лучше. Так. Да, якобы будет, ну так скажем, перениматься образ жизни, там какие-то нормы, система отношений, да, вот будет якобы переноситься в Беларусь. На самом деле такие культурные переносы не так просто делаются, да. То есть это не прямая зависимость. Да, что если вы больше, то и у нас там станет лучше. А чаму не? Мне падаецца, што просто на гэта патрэбен пэўны час. Гэта не робіцца там за одну поездку или ці 2 разы ты съездзіў, але калі ты ездзіш, адна справа, ты жывеш там пад Иркутскам у России в селе, дзе ты нічога не бачыш, і табе падаецца, ну нормально, у тебя все ў твоім селе, і даже минус 30. А потым ты съездзіш там один раз у Европу, другі раз у Европу, не ведаю, чаму я у Россию, тут не Беларусь, правда, мне просто у Беларусі все полепш, чым у Расіі. І ты бачыш, і ты пачынаеш прагнуць дэмакратычных каштоўнасцяў, ты хочаш таго, што ёсць у цябе, і мне падаецца, што 20-й год у нейкай ступені быў, і простой, что... Буду перебивать вас. Да, без вопросов. Понимаете, как бы вопрос же не в том, что это автоматически как-то так вот случается этот перенос. Понимаешь? Белорусы приезжают в Европу, и вопрос не в том даже, как они живут, а что они видят там. Да? Если вот эта вот установка как таковая, вот видение
в европейской среде, да, вот этой системы там, политических отношений там, и так далее. Если нет этой предварительной вот, как бы, настройки и готовности это видеть, то белорусы не видят, они видят Акрополис. Понимаешь? А не вот эти вот Я штуки. не И поэтому согласна. вот такая вот как бы автоматический перенос там, политической культуры, в частности, да, на белорусское пространство из Европы в Беларусь, вот через миграционные вот эти вот потоки и так далее, он не осуществляется. И Беларусь в этом плане яркое доказательство. Слухай, ну, Белорусы гляди. много ездили раньше. Я вот вижу, бачу, што Франок хоча сказаць, я кароткую метафору вставлю перед гэтым. Ну вот калі ты, напрыклад, такая простая, такая бытавая метафора, ты бачыш у свайго сябра класную тачку, и ты думаешь, какая классная тачка, тоже хочу такую тачку. Ці ты бачыш у сваёй сяброўкі там прыгожую сукенку, ты думаешь, какая прыгожая сукенка, и я хочу такую сукенку. Так и тут. Ты приезжаешь у Італію, напрыклад, ці ў Польшу, ці ў Берлін, і ты бачыш, як людзі жывуць, ты думаешь, я хочу так жыць. Я думаю, што перанос не адбываецца аўтаматычна, але з цягам часу такого рэжыме накаплення вось гэтая памяць людская, яна гэтыя еўрапейскія рэчы падхоплівае. Людзі паўтараюць свае паездкі ў Еўропу, а не ў Расію. Потым, калі, напрыклад, бізнес нехта адкрывае, ён купляе еўрапейскія ці заходнія франшызы там, алі ніякія азіяцкія. І таму за шмат гадоў з гэтых паездак беларусаў у Еўропу расейцы не ездзілі столькі в еўрапейскі звяз. Беларусь стала вельмі іншая, адрозная ад Расіі, непадобная на расійскі рэгіён. І з кожным годам станавілася ўсё больш і больш вялікай дыстанцыі Беларусі ад Расіі. І нават цяпер, вот прайшло ўжо там 4 гады пасля пачатку рэвалюцыі, і Лукашенко хоць спрабуе там загнаць назад вот, Беларусь у гэты расійскі каланіялізм, але не атрымліваецца, ўсё роўна розніца адчуваецца. І беларусаў таксама з'явілася адчуванне сваёй адрознасці ад Расіі. Чаго нам кажуць, я ты быў маленькі, але кажуць, не было ў 90-е гады. Все роўна шмат людзей глядзелі на Маскву, а ўжо ў 2020 годзе беларусы не глядзелі з адкрытымі вялікімі вачыма на Маскву. Як вот ты распавядаеш, ты не ездзіла там у Маскву, як там сталіцу на экскурсію. Так? Я думаю, што вот все-таки гэтыя гады адкрытасці Еўропы, падарожжаў, студэнтаў, якія павучыліся, павярталіся, оно адклала, і оно зрабіла 20-й год магчымым у вялікай ступені. Але я магу памыляцца. Ну, понимаете, как бы мы каждый раз думаем, что мы что-то, как белорусы, должны откуда-то что-то взять, да, но вопрос ведь стоит не так. С точки зрения социологической вопрос стоит, а что вообще как белорусы, вот когда мы говорим белорусы, да, как нация, как народность, там, ну, в этом плане я сейчас очень буду аккуратна, да, в терминологии, вот, как самостоятельное, так скажем, некое образование, да, социальное образование, имеющее свои особенности и так далее. Да? Вот мы про это должны, наверное, говорить. Не то, что мы перенимаем у других, а что мы сами собой представляем из себя, как белорусы. Да? Вот эта вот часть очень важна. Да? Потому что и тогда имеет смысл говорить, в частности, о перемещениях, о культурных перемещениях в Европу, что не только что мы оттуда берем, но и что мы в этом плане, как белорусы, даем Европе, да? Вот если мы уже говорим об отношенческих делах. Но не решив вопрос своей собственной национальной идентичности, в частности, да, как нация, и отдельный гражданин по отдельности, это поможет вырастить. Все вот эти вот вопросы, связанные там с перемещениями, техническими штуками, они такие являются я веру тое, што гэта вельмі звязана з вырашэннем сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці, бо для беларусаў для нас вельмі важна адарваць сваю ідэнтычнасць ад расейцаў, ад Расіі, і больш гэтую ідэнтычнасць прылепіць да Еўропы. Поэтому мне падаецца, што гэта пра тое ж самае. Ну ладно, калі мы вернемся ў такое больш бытавое русло, как я ўжо казала, і вы ведаеце самі, праблема не толькі з візамі, праблема з транспартам, як у гэты еўразвяз папасць. Там аўтобусы стаяць зараз па 27 гадзін на мяжы. І няма цягнікоў, якія праз ковід скончыліся. Вы зацягнік, Франак, вось ты зацягнік з Мінска да Вільнюса, зацягнік з Мінска да Варшавы. Не, конечно, чым больш транспарту, тым лепш. Але я разумею зноў жа прычыны, чаму гэта адбылося, таму што санкцыі накладзеныя на чыгунку агулам. І там немагчыма адрозніць пасажырскія перавозкі ад непасажырскіх. Мы спрабавалі вырашыць это пытанне. Мы пастаянна шукаем нейкія Вы рашэнні. спрабавалі пра цягнік, да? Просто, смотри, чаму я спытала у цябе першага, да, пра цягнік, потому што мне падавалася, мабыць, я прапусціла, што ні ты, ні Святлана ў слых ніколі не казалі, што вы за тое, каб вярнулі цягнікі.
Калі вернуць цягнікі пасажырскія, то вернуць і ўсю падстанцыйную там прадукцыю, якая там ганяецца гэтымі цягнікамі. На жаль, не атрымліваецца, таму што санкцыі введзеныя на белчыгунку. І там ёсць і частка за рэпрэсіі, але ёсць і частка за вайну. Таму што чыгунка ўдзельнічала наўпрост у ваенных дзеяннях у 22 годзе і пастаўляла расійскія войскі. Таму зараз я проста лічу маларэалістычным адмяніць санкцыі на беларускую чыгунку пасля ўсяго таго, дзе яна паўдзельнічала пасля 22 году. Але мы павінны гаварыць пра гэта і аўтобусныя злучэнні, чым больш, тым лепш, і чыгункі, чым больш, тым лепш. Белавія ўжо іншая гісторыя, таму што Белавія удзельнічае ў розных і мутных схемах, але чым больш злучэнняў пасажырскіх, тым лепш. Я ўсё-таки лічу, што пазітыўна. А што, ты кажаш, што вы размаўляеце пра гэта, пра цягнікі, і што вам адказваюць? Вось гэта, з Літвой, напрыклад, калі казаць пра чыгунку, то гэта вось прычына санкцый беларус белчыгунку, да, што ў выніку церпяць зноў жа людзі ад таго, што белчыгунка не толькі займаецца перавозкай пасажыраў, а ўсё-таки бальшыня яе прыбытку ішла праз іншыя рэчы. Но чыста тэарэтычна, як можа у бліжэйшай будучыні гэта быць зроблена? Што павінна адбыцца? То бок гэта адказнасць, яна ляжыць за цягнікі, за чыгунку, яна ляжыць поўнасцю на еўразвязе, так? Ці рэжым можа штосьці зрабіць, каб гэта... Прабачце, калі ласка, адказнасць ляжыць поўнасцю на рэжым. Нет, выбачай, я не то мела на увазе. Я не мела на увазе, што гэта пайшло праз еўразвяз. Я мею на увазе адказнасць за тое, каб яны аднавіліся зараз. Принятие решений имеется в виду? Слухайте, кто принимает решение, чтобы это обновилось? Ёсць кампанія, якая удзельнічае ў вайне. Возіць танкі, возіць вайскоўцаў. І пытанне стаіць так, ці дазваляць гэтай кампаніі таксама вазіць турыстаў да Вільнюса? Як, дазваляць ці не? І мне зразумелы адказ не. То бок ты не за цягнік. Я за цягнік. Але, слухайте, я слухаю цябе, слухаю астатніх, і ў меня, ведаеце, якое ўражанне. Вось у нас зараз катастрофа. Ідзе вайна, кожны дзень гібнуць людзі в Украіне. Я разумею, што людзі з Беларусі кажуць аб тым, якое дачыненне мы маем да гэтага, так? І што ад таго, што вы дадзіце нам 1 000 000 віз, нічога на Украіне больш-горш не стане. Я гэта разумею. Але мы знаходзімся ў становішчы такой катастрофы, і пытанне ідзе аб тым, што могуць і гэтыя 3 пераходы зачыніцца. І для мяне агульнае пытанне такое. Вайна не назаўжды. Вось якое будзе становішча, калі скончыцца вайна? Калі скончыцца гэтае дзеянне, калі перастануць гібнуць людзі в Украіне, тады мы будзем размаўляць зусім па-іншаму. Мы будзем размаўляць з іншай аргументацыяй. Тады мы будзем казаць, што так, трэба ўцягваць беларусаў у еўразвяз, трэба шмат чаго рабіць і так далей. Но зараз мы ў стане вайны, і яна шмат чаго апрэдзяляе. У тым ліку і вось пытанне чыгункі, у тым ліку пытанне Белаві, у тым ліку шмат такіх пытанняў, якія, на жаль, уплываюць на жыццё звычайных беларусаў. Но гэта звязаныя рэчы. Заплюшыць вочы на вайну немагчыма. Вот понимаешь, обновлять вот это движение транспорта, железнодорожного транспорта, которое уже находится под санкциями, я так понимаю, компания, да, нужно не по мотивации того, для того, чтобы это было как бы хорошо белорусам ездить. Да? Надо выставлять уже другие условия. Это решается на другом уровне, и не так. Да? Это решается, принятие решения идет, что это уже там, например, мы можем выставлять условия. Если мы обновляем как бы движение транспорта, то тогда что взамен? Да? Освобождение политзаключенных, например, как минимум, не меньше. Не для того, чтобы 1000 людей ездили по этому транспорту, да? Они все равно, как видишь, находят в нынешней как бы ситуации, все равно будет лазейка, все равно что-то остается, да? Какая-то связь все равно остается. Да? А это другой вопрос. Это не вопрос, что это надо как бы сделать хорошо там, вот, многим там, и так далее. Да? Это вопрос уже политический. И это решается на политическом уровне или на экономическом. Шранок, ты хотел что-то? Не, я хотел сказать, что задала пытанне, што трэба зрабіць, каб памянялася. Я думаю, што калі сітуацыя ў Беларусі памяняецца, то вельмі хутка, імкліва будуць знятыя ўсе санкцыі
Асабліва, калі гэта будзе пераменна не на нейкую там неясную номенклатурную групу, а калі умоўная там Ціхановская, якую ведаюць ва ўсім свеце. І вось тыя кантакты, якія ёсць, мабільныя там кожнага там прэзідэнта і прэм'ера, яны служаць там суперслужбу. За пару месяцаў Беларусь открыется для инвестиций. Ну, точно, это делается быстро, да. Конечно, калі памяняецца на нейкую неясную фігуру, там, блізкую там, да Пуціна, нейкая номенклатуршчыка КГБшніка, яшчэ зойме там год, два, тры, пакуль гэта транзіт, людзі будуць пераглядацца захадам. Таму, я думаю, в інтарэсах усіх беларусаў, каб гэта ўсё вырашылася, гэта скінуць рэжмуркі. Гэта 100%, гэта наша асноўная галоўная мэта, але пакуль рэжым не скінуты, беларусам трэба жыць усё роўна. Час ідзе і трэба жыць. І я не кажу, што трэба заплюшчыць вочы і забыць пра тое, што ідзе вайна, і забыць пра тое, што ў нас ўжо 1500 ці больш палітзаключоных, палітзняволеных, але беларусам трэба жыць. Я жил в Советском Союзе. Зацепил немножко. Да. Знаете, там такая была, Немножко. там была такая, ну, я 73-го года, соответственно, в мае 18 лет Советский Союз крякнулся, я помню, как было. И видел. Была такая штука, как выездные визы. Угу. Ну, то есть нельзя просто так выехать из страны, надо получить разрешение. Надо еще от страны получить разрешение. Да. И если вся страна как бы вместе с сошедшей с ума соседкой движется именно в эту сторону, то нам бы вот на этом уровне остановить как бы процесс, чтобы хотя бы это количество виз выдавалось, чтобы хотя бы этот поток через 27 там, часов, но все-таки он был. То есть у нас-то проблематика в том, что как бы здоровье больного-то ухудшается. Как бы сумасшествие там короля Георга, оно как бы движется. Мы движемся к закрытию границ, закрылось, да. к ограничению вот такого уровня на выезд. Ну, как бы не хотите получать разрешение на выезд у какого-нибудь КГБшника плюс, не знаю, Гайдукевича. Ну, вот нормальная вполне перспектива. Мы паразмаўлялі аб тым, што нам не падабаецца, і зараз мы падумаем, што зрабіць, каб стала лепей, ці можам нейкі прагноз пазітыўны ці непазітыўны даць на будучыню. З пазітыўнымі прагнозамі складана, таму што мы жывем у такім рэжыме поўнай невядомасці, незразумеласці, як будзе развівацца сітуацыя. Добра тое, што мы вось за гэтыя там 2,5 гады ад пачатку вайны нас не паклалі ў адзін кошак з расейцамі. Мы неяк выраўнялі гэтую тэндэнцыю. Памятаеце, першыя месяцы пасля вайны ўсё Беларусь, здавалася, спісалі, нам нічого не свеціць. Але ўсё-такі неяк разаграецца і з украінцамі, захоўваюцца нейкія кантакты з суседзямі, з палякамі, з літоўцамі. Нас не спісалі, на нас не паставілі крыж. Таму гэта ўжо добра. І вот як кажа Александр, што нам трэба захаваць хаця бы вось тое, што ёсць, але імкнуцца і змагацца, каб было больш мабільнасці, больш людскіх кантактаў, каб беларусы адчувалі сябе ўпэўнена ўнутры краіны. Візы гэта не панацэя, але для многіх гэта нейкая упэўненасць, ось, што ў выпадку там драматычнага развіцця падзеяў у іх будзе план Б. Таму мы, як палітыкі, проста абавязаны змагацца за вось гэтую мабільнасць, хаця у цяперашніх умовах гэта становіцца складаней. Можна ли зрабіць нейкую зладзіць масавую кампанію, чтобы не толькі палітыкі, люди штосьці маглі зрабіць праз завяртанне віз? Гэта магчыма? Ну, што беларусы павінны, якія выехалі, у першую чаргу павінны праяўляць сябе, паказваць, што яны і падтрымліваюць Украіну, выходзіць у паблік, таму што ўсе неяк зараз фрустраваліся, стаміліся, стала мала нас відаць. І для замежных палітыкаў это мае значэнне. Памятаеце, як там Падаляк казаў, чаму беларусы не выходзяць пад кансуляты і амбасады пратэставаць? А так мысляць вельмі многія еўрапейскія палітыкі. Чаму беларусы не выходзяць, калі вы таксама за свабоду, за Еўропу, там, за Украіну? Таму я думаю, што вялікая адказнасць таксама на нас, на тых, хто ў выгнанні, на беларускіх дыяспарах, быць больш актыўнымі, заўважнымі, працаваць з палітыкамі. А ты, у каго ўжо ёсць там ВНЖ ці ПМЖ, можна вылучацца на выбарах у розных краінах, напрыклад, і таксама беларускую павестку прасоўваць. Это таксама такі шлях. Так робяць многія невялікія народы, паняволеныя народы, калі вылучаліся і адстойвалі сваю пазіцыю. А я ў сваю чаргу прапаную, каб стала лепей усім падпісацца на канал. Мне таксама не падабаецца. Калі ласка, пастаўце падабайку і напішыце ў каментарах ваше меркаванне. Мне вельмі цікава, што вы думаеце, і больш беларусаў пабачыць гэтае відэо. Дзякуй. Александр. Ну, я могу толькі падтрымаць Франака, сказаўшы аб тым, што самага дрэннага не адбылося, таму што ўжо зараз маглі быць замкнуты мяжы цалкам для беларусаў.
Цалкам гэта магло быць, і таму тое становішча, у якім мы зараз знаходзімся, гэта зусім не самае горшае, што магло быць. Дзякуй Богу, што ёсць гэтая колькасць віз, і ўсё ж такі ёсць гэты памежны рух. Канешне, у будучыні Беларусь гэта нармальная еўрапейская краіна. Я заўжды кажу, што гэта нармальная еўрапейская краіна. У нас не будзе мяжы цалкам з Польшай ці з Літвой. Мы будзем ездзіць і лятаць, і будуць у Беларусі нармальныя лоукостары, будуць у Беларусі летаць за $50 до Барселоны, не будуць мець гэтых праблем. Але зараз мы знаходзімся ў стане вайны. Беларусь в вайне, на мою думку, удзельнічае, і таму беларусы несуць адказнасць цалкам за дзяржаву, нягледзячы, як яны да яе ставяцца. Ці яны падтрымліваюць Лукашенка, ці яны нейтральна ставяцца, ці яны супраць, яны несуць адказнасць. Гэта рэальнасць. У гэтым мы жывем, і, на жаль, гэта так. Я асабіста за тое, каб быў і цягнік да Літвы, і самалёт да Варшавы, але пакуль в Украіне гібнуць людзі, гэта немагчыма. Не можа быць так, што адначасова вось тут ідзе вайна, Беларусь падтрымлівае, на жаль, як дзяржава гэтую вайну, і беларусы спакойна, вольна летаюць да Варшавы. Так не будзе. Трэба дачакацца, пакуль скончыцца вайна, і тады будзе зусім іншая размова. Тады будзе, даже пры умове, што Лукашенко застаецца пры ўладзе, будзе магчымасць для нейкіх іншых плыняў, нейкіх іншых штрушкоў. Но пакуль так, як ёсць. И гэта уже не дрэнна, не самое дрэнное, что могло быть. Ну, я думаю, что пока вот сейчас лучше не станет. По мне, так, наверное, хорошо, что оно хотя бы сейчас вот так вот, да, что полностью железный занавес не пал. Да? Потому что, действительно, если вспоминать Советский Союз, когда там вообще никто не мог выехать, и только отдельные там люди, дипломаты и так далее могли перемещаться, да, или диссидентов перемещали принудительно, да, вот, то я думаю, что уже как бы действительно в этом плане я согласна и с Александром, что главное, чтобы хотя бы сохранялись на данный момент вот эти вот как бы точки контактов, возможность все-таки там выехать через даже те пограничные переходы, которые есть. Да, да, мы отстоим там 20-40 часов, да, но такая возможность сохраняется на данный момент. Да. И как бы такого железобетонного, как бы вот этого железного занавеса, его как бы нету. Да. И это вселяет все-таки надежду, что эти контакты будут продолжаться, но это решение этого вопроса, улучшение этого вопроса, к сожалению, да, не улучшает автоматически саму ситуацию в Беларуси в контексте там, политическом, социальном и другом. Да. Я бы сказала наоборот. Как только Беларусь сама решит, да, вот в этом историческом движении региональном вместе с Украиной и так далее, свой белорусский вопрос, да, то и решится этот вопрос виз, движений, перемещений, да, железный занавес откроется там, и так далее. Вот. И поэтому я думаю, что не столько на этом надо концентрировать внимание наше сейчас, там, политиков и так далее, не на технические вопросы, а скорее решать те вопросы первоочередные, которые надо решать сейчас. Это политические вопросы, да, не останавливаться на этом. И да, это займет определенное время. Я не могу в этом плане белорусам сказать «потерпите». Да? Ну, то есть это не та рекомендация, да, потерпеть. Я бы так сказала, понимайте, да? Понимайте, где, в каком месте вы находитесь. Да? Что как бы соизмеряйте свои желания с вот этим вот как бы более широким глобальным контекстом, в котором мы находимся в Беларуси. Ну и как бы делаем свою Беларусь, и тогда все решится.